Жорсткі разгон пратэстаў пасля выбараў 2010 году. Набліжаныя да Александра Лукашэнкі бізнесоўцы апынаюцца пад еўрапейскімі санкцыямі. У тым ліку Юрый Чыж, які прабыў пад абмежаваннямі з 2012 па 2015 год з фармулёўкай за фінансавую падтрымку рэжыму Александра Лукашэнкі. Тым не менш, гэта не перашкодзіла руху грошаў на рахунках ягоных кіпрскіх кампаніяў, якімі ён патаемна валодаў праз структуры дачкі тагачаснага прэзідэнта Кіпра. Вось фінсправаздачы гэтых кампаній за 2014 год. Нагадваем, Юрый Чыж увесь гэты год знаходзіўся пад санкцыямі. Патрапіў за 2 гады да этого, выйшаў з-пад санкцыяў праз год пасля 2014. І вось бачым, у фінансавай справаздачы за 2014 год грашовы рух ад аперацыйных актыўнасцяў больш за $700 тысяч. Вось тут мы бачым, што кіравалі імі кампанія Эльзы Анастазіадыс Імперіум Номініс, а вось у гэтым дакуменце Юрый Чыж прызнаецца, што сапраўдным уласнікам гэтых кампаній праз Імперіум Номініс з'яўляецца ён. Такім чынам, падобна, што сям'я Нікаса Анастазіадыса, які быў на той час прэзідэнтам Кіпра, не толькі ўдзельнічала ў кантрабандным бізнесе падсанкцыйных гаманцоў Александра Лукашэнкі на $мільярды, але і дапамагала ім абыходзіць санкцыі. А яшчэ, магчыма, ухіляцца ад законных выплатаў беларускі бюджэт. Мы дазваніліся да Юрыя Чыжа, каб запытацца пра сувязі з уплывовымі кіпрыётамі. Юрий Александрович Чиж, да? Да. Станислав Вашкевич, беларускі расследавальніцкі цэнтр. Мы рыхтуемся да публікацыі расследавання і хацелі вас спытацца, як вы пазнаёміліся з Нікасам Анастазіадысам і Теофанисом Филиппу? Я отвечаю на такие вопросы. Окей. Тады наступнае пытанне. Вы можете... До свидания.